Русскія випасли, коли відбуваються евакуації, ну, в принципі, це і зрозуміло. Вони завжди відбуваються у шерий час дня. Тому, в принципі, завжди русскими велся обстріл менавіта у цей час. Детройт, нас накрили, в нас 300! І ось якраз ми доходимо на кропку евакуації, іде мінометний обстріл, і застається 50 метрів до фініша, і у мене заклинює спину. Не веду я, коли до кропки евакуації я дотягнувся. Коли почалася війна, я вчився у Полоцькому державному університеті і, звісно, здивився за того, що таке може відбуватися у 21 столітті. Тому одразу почав робити які протестні дії, включати українську музику, і ще нечто подобне робити. Після цього був так званий референдум, на котором затримали меня за то, что я сапсовал бюллетень, дали 15 суток арешту. Після відбуття покарання я ще некий термін змог протриматися у Білорусі, але потім до мене дійшла інформація, що після закінчення університету, а я тоді вчився на останньому курсі вже, не дають виїхати з Білорусі, одразу виписують повістки. Тому, не дочекавшись закінчення універу, я з'їхав на територію Єврозв'язу. Уже знаходячись на території Єврозв'язу, я протягував неяк розповсюджувати інформацію у сетці про те, що відбувається в Україні. Коли були неякі вольні гроші, то я донатив, але зрозумів, що роблю недостатково, що можна робити більше, і прийняв рішення поїхати в Україну як доброохотник. Спочатку приїхав у Харків, трошки обжився, було пару днів, щоб узгадати навики керування дроном. Мені потлумачили деякі нюанси по праці БПЛА. І отрымливается, праз пару тижнів я вже виїхав на свою першу задачу. Емоції, звісно, тяжко передати. Це треба переживати особисто, щоб зрозуміти. Що мене здивило, то, що не було ніякого страху за своє життя, тому що ти постійно знаходишся на адреналіні. Тим більше Харківська область доволі цікава з кропки гледження військових дій, тому що ти знаходишся, грубо кажучи, у городу-мільйоннику, приїжджаєш 30 кілометрів і перед тобою вже знаходиться територія, на якій йде справжня заруба. Вперед, сябра! Взяли русню. Вот она, пидоры. Добили. Это лев, блядь. Лев, вперед! Куда? Вперед, тут здесь занимайтесь, ребятами. На першем же выезде меня здивило, что русские просто пруть напролом. У іх було кілька стежок, по которым вони постійно пускали своїх людей у наступ. Або це були некие групи, які хутенько рухалися з одної лесополоси в іншу,
або это былі адзінкавыя выпадкі парываў, але яно было проста бясконцае. Пастаянна яны беглі, пастаянна працавала артылерыя, і моя задача была ў тым, каб трымаць дрон, адсочваць вызначаны квадрат і фіксаваць кожны рух, перадаваючы яго на пункт кіравання, адкуль ужо прымалася рашэнне, чым па ім ударыць. В таких вот условиях работаем. Быў прыкольны выпадак, калі мы ўжо здымаліся з пазіцыі, сабралі ўсе свае рэчы і ехалі на Харкаў з тэрыторыі баявых дзеянняў. І на самым выездзе насустрач нам выехаў пікап, у кузове которого сидели хлопцы такие добра заряженные, с кулеметами, с автоматами, а на пикапе была шашечка от такси. Можно сказать, атрымалась психологічная разгрузка пасля даволі цяжкого выезду. З забеспеченнем на фронте, в принципе, пытанняў ніякіх не было. Калі патрэбны былі нейкія прадукты харчавання або сухпайкі, мы звярталіся, нам все гэта выдавалі. Хаця сухпайкі таксама прыедаюцца, і большасць падаўляючая проста перад выездам на баявыя заязджаецца ў нейкую краму і закупаюцца тым, што яны любяць. Ось і ў мяне быў такі прыкольчык, каб на пазіцыю загнаць што-небудзь экзатычнае па тыпу піцы, сушы або бульбы фры. Мясцовыя ставіліся да пабрацімаў даволі добра, хаця, канешне, некаторыя меры мы выконвалі, напрыклад, хавалі машыны падалей з публічных месцаў, таму што былі выпадкі падпалаў, але ніякіх канфліктаў на падставе таго, што беларусы, я не сустракаў. У мяне таксама канфліктаў з украінцамі ніколі не было. Напэўна, таму што ў мяне даволі нармальны ўзровень валодання украінскай мовай, і звычайна з украінцамі на якіх-небудзь публічных месцах я размаўляю украінскай, і вельмі рэдка хтось заўважаў, што ў мяне ёсць нейкі акцэнт. А калі здаведваліся, што я ўвогуле з Беларусі, то было вельмі багатае здзіўленне. Зараз мы знаходзімся на вуліцы імя Кастуся Каліноўскага. Яна была так названая кіеўскімі ўладамі як акт падзякі беларусам, которые дапамагаюць Украіне бороться з расійскімі акупантамі. Вайна на псіхіку і жыццё чалавека ўплывае, нават калі ён знаходзіўся ў зоне баявых дзеянняў даволі кароткі тэрмін. Особого ўплыву на сябе я не адчуваю. Адзінае, што, напэўна, перастаў баяцца рэзкіх гукаў, которые не чакаю, такі як выбухі. Таму, калі у Кіеве адбываецца паветраная трывога, пачынае працаваць ППО і ляцяць шахеды альбо балістыка, я, в прынцыпе, адчуваю сябе камфортна і часам нават не звяртаю ўвагі, толькі потым разумею, што нешта выбухнула побач, а я нават не азірнуўся. У першы дзень пасля вайны я, напэўна, вып'ю трошкі
якого-небудь шампанского і займуся складанням резюме. Тому що треба буде шукати нейкую новую працу, больш цивільную, чым цяпер. Ну і порадуюся, напэўне, трошки. Мне падаецца, што калі Рашка ў выніку прайграюць гэтую вайну, то нешта і ў Беларусі павінна змяніцца. Я, конечно, не ўпэўнены, што гэта адбудзецца адразу, але нейкія змены павінны адбыцца. Як мінімум таму, што скончыцца гэтая падтрымка, которая ўжо даволі доўга ідзе. І тады нарэшце можна будзе прыехаць да хаты. Абаронцам Украіны хочется пожадаць моцнага здароўя, баявых і не толькі поспехаў і хутчэйшага заканчэння гэтай вайны. Всем ужо хочется пажыць мирным жыццём, займацца больш цывільнымі справамі і адпачыць ад усяго гэтага. У той же час хочу сказаць тым, хто будзе гэта глядзець, што вайна яшчэ працягваецца, не забывайце пра гэта. І залежыць тое, як яна хутка скончыцца не толькі ад нас, але і ад вас таксама. Таму рабіце тое, што можаце рабіць. Можаце данаціць, можаце распаўсюджваць інфармацыю ў сетцы, распаўсюджвайце, адчувайце у сабе нейкую смеласць большую, тады далучайцеся да нашых радоў. Готов! Выстрел! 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 Выстрел!